Станоўчая дынаміка захоўваецца, ёсць рэзервы. Сацыяльна-эканамічнае развіццё рэгіёну абмеркавалі на пасяджэнні аблвыканкама. Год малой радзімы, год навядзення парадку на зямлі. Меліярацыйных работ у Віцебскай вобласці патрабуе кожны трэці гектар зямлі. Аргкамітэт па падрыхтоўцы вобласці да Дня перамогі прайшоў у Віцебску. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. У штогадовым пасланні да беларускага народа і нацыянальнага сходу прэзідэнт краіны Александр Лукашенко патрабаваў ад выканаўчай вертыкалі забяспечыць станоўчую дынаміку развіцця кожнага рэгіёну краіны. Менавіта аб гэтым ішла гаворка на чарговым пасяджэнні Віцебскага аблвыканкама, дзе разглядаліся вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця вобласці і вызначаліся шляхі павышэння фінансава-эканамічнай дзейнасці прадпрыемстваў. Ініцыятыва «Эканомія, эфектыўнасць» – вось складаючая дынамічнага развіцця. Віктор Праліч падрабязней. Станоўчая дынаміка развіцця рэгіёну – ключавая задача, якую неабходна вырашаць мясцовай вертыкалі. Віцебская вобласць да яе выканання падыходзіць сістэмна, дасканала выпрацоўвае шляхі развіцця прамысловасці, аграрнага сектару, сацыяльнай сферы. І вынікі ўжо адчуваюцца. У першым квартале эканоміка рэгіёну захавала станоўчую дынаміку мінулага года. Выкананы ключавыя паказчыкі. По предварительным данным, за первый квартал 2018 года областью выполняются 4 из 5 ключевых показателей, которые установлены правительством. Это валовый региональный продукт при задании 102,8, он составил 106,2. Также выполняется показатель по трудоустройству граждан на вновь созданные рабочие места. Только за текущий период этого года создано 109 новых предприятий, трудоустроено порядка 1700 работников при задании 1500. Сохраняется положительная динамика в промышленности. Выполнено задание правительства по росту продукции сельского хозяйства. З ростам аб'ёму вытворчасці прадукцыі працуюць усе асноўныя галіны эканомікі. Індекс прамысловай вытворчасці складае 115%. Гэта лепшы вынік у краіне, а суадносіны запасаў гатовай прадукцыі сярэднемесячнага аб'ёму амаль у 1,5 раза ніжэй за сярэднерэспубліканскі паказчык. Паляпшаецца сітуацыя ў сельскай гаспадарцы. Інтэграцыйныя структуры нарошчваюць аб'ёмы. Віцебская і Полацкая далі прырост на 13%. Па валавой вытворчасці сельгаспрадукцыі рэгіён другі ў Беларусі. І зараз тэмпы сельгасработ у 1,7 разы вышэйшыя за мінулагоднія. Рост эканамічных паказчыкаў адбіваецца на заработнай плаце. У параўнанні з першым кварталам мінулага года яна вырасла на 20% і зараз складае каля 743 рублёў. Пры гэтым прадукцыйнасць працы перавышае рост зарплаты. Між тым, рэзервы для далейшага эканамічнага росту рэгіёну ёсць. Напрыклад, толькі мінімізацыя складскіх запасаў прадпрыемствамі лёгкай прамысловасці дала б дадатковай бюджэту каля 80 мільёнаў рублёў. Вялікі патэнцыял у сельскай гаспадарцы. Тут дасягненне 8 адстаючымі раёнамі вобласці паказчыку мінулага года дазволіла б прырасці на 3 мільёны рублёў. А яшчэ павысіць запас трываласці дапамогуць інвестыцыі, аптымізацыя затрат і прадпрымальнікі, ад якіх чакаюць новых вытворчасцяў. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў бачыць рэзервы яшчэ ў павышэнні кампетэнцыі эканамічнай службы, падборы кваліфікаваных спецыялістаў. Сегодня первично для всех повторяю, вы должны создать мощную экономическую школу, которая должна сегодня двигать и быть локомотивом для всего производства. Вы направите руководителя, он будет выполнять. От толкового экономиста зависит много. Там, дзе кіраўнік працуе па-старому, не ўлічвае патрабаванні сучаснай эканомікі, няма і выніку. Як падкрэсліў Мікалай Шарснёў, ініцыятыўным улады перашкод не ствараюць. Резерву очень много. Даже если в каждом из 10-11 районов по провальным показателям подтянуть до среднеобластного, так область будет греметь и будет передовиками. Выкананне паказчыкаў – гэта прамы шлях да павышэння дабрабыту жыхароў рэгіёну, росту заработнай платы. Новыя жылыя мікрараёны, утульныя вёскі і добраўпарадкаваныя двары – гэта таксама вынік выкананых паказчыкаў. Ад кіраўнікоў усіх узроўняў старшыня аблвыканкама запатрабаваў канкрэтных мер па пераадоленні адставання ў сацыяльна-эканамічным развіцці, выхаду на бясстратную работу. Кантроль за выкананнем рашэнняў аблвыканкама строгі, адказнасць кіраўнікоў персанальная. Віктор Праліч, Дмітрый Коту, Станіслав Дудзін. Навіны Віцебск.
Под знаком навядзення парадку на зямлі і павышэння культуры земляробства пытанне аб арганізацыі правядзення культур-тэхнічных мерапрыемстваў у вобласці у канцы сакавіка было вынесена на пасяджэнне віцебскага аблвыканкама. Кіраўнік рэгіёну Мікалай Шарснёў тады выказаў незадавальненне арганізацыі гэтай работы на Віцебшчыне. Ці папрыгажэлі за гэты час ускрайкі дарог, як мяняецца выгляд палёў і як сёння ідуць справы ў меліяратараў, раскажа Юлія Устінова. Кожны трэці гектар зямлі Віцебскай вобласці патрабуе меліярацыйных работ. Сёлета культур-тэхнічнымі работамі ў рэгіёне заняліся актыўна і маштабна. Гэты участак зямлі за Варонаўскім кольцам сёлета ўпершыню апрацоўвае Рудакова. У папярэдніх гаспадароў не заладзілася. Не дзіўна, глеба тут цяжкая, суглінак, палі дробна-контурныя, няроўныя, да таго ж пастаянна пераўвільготненыя. Дбайны гаспадар пачаў з навядзення парадку. Мы здесь проводим выравнивание, отвод, значит, переувлажненные земли, отвод воды. Значит, здесь, к сожалению, земля неоднородная. Здесь рядом может находиться и торфяник, и глина, и песок. Поэтому проводим культурно-технические работы, наводим порядок. И я думаю, что в ближайшее время мы приступим здесь к посевным работам. Зямельныя рэсурсы Віцебскай вобласці адрозніваюцца пагорыстым рэльефам, высокай завалуненасцю, гліністымі глебамі. У справе навядзення парадку на зямлі меліярацыйнай работы адна з галоўных задач. На пасяджэнні аблвыканкама кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў падкрэсліў, што раней на Віцебшчыне быў 1 100 000 гектараў ворных земляў. Зараз жа эксплуатуецца толькі 800 000. Трэцяя частка іх часова залішне пераўвільготнена. Меліяраваныя сельскагаспадарчыя землі складаюць усяго 40% ад усіх угоддзяў. Гэта 511 000 гектараў. Отвести поверхностные воды с полей, чтобы не вымокали сельскохозяйственные культуры, получался полноценный гектар, было больше зерна и больше кормов. Для этого мелиораторы делают окувечивание автомобильных дорог совместно с дорожными службами. Мы проводим засыпку понижений совместно с сельхозпроизводителями, производим срезку бугров, которые мешают работе высокопроизводительной техники, а также приводим в порядок пруды копани, которые находятся вдоль автомобильных дорог. Пераўвільготнены каля 250 000 гектараў земляў. Час прымаць меры, каб не страціць іх і павысіць культуру земляробства. Штодзень у вобласці на культур-тэхнічных работах заняты каля 150 чалавек. Працуюць 91 тэхнікі. Работа меліярацыі на кантролі кіраўніка рэгіёну. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. Дайсці да кожнага ветэрана і іх сем'яў запатрабаваў старшыня Віцебскага абласнога савета дэпутатаў Уладзімір Цярэнціў на арганізацыйным камітэце па святкаванні Дня перамогі. Адказныя структуры і ведомствы расказалі аб ходзе падрыхтоўкі. У цэнтры ўвагі ветэраны і ўдзельнікі Вялікай Айчыннай вайны, члены іх сем'яў. Эти мероприятия уже идут. Во-первых, необходимо было, конечно, привести в порядок 1313 захоронений воинских, мемориальных захоронений кладбищ наших воинов, которые погибли в годы Великой Отечественной войны. Поэтому работа эта уже велась. Кроме этого, на территории сегодняшней нашей Витебской области, к сожалению, в живых осталось только 1184 ветерана. Конечно, надо было еще раз привести и медицинское обследование, посмотреть, в каком состоянии сегодня жилища, в которых они проживают, их социальные условия. Святкаванне Дня перамогі ахопіць усю вобласць. Па традыцыі галоўныя мерапрыемствы пройдуць у абласным цэнтры. Прыём ветэранаў кіраўніцтвам рэгіёну, урачыстасці ў канцэртнай зале Віцебск будуць ладзіцца 8 мая. У дзень перамогі пройдзе шэсце па цэнтральнай вуліцы Віцебска. На плошчы перамогі ўскладуць кветкі да манумента воінам-вызваліцелям. Пройдзе мітынг-рэквіем. Запланавана шырокая культурна-забаўляльная праграма на працягу дня. Кляновая алея ў гонар стагоддзя ўзброеных сіл Беларусі з'явілася ў Віцебску. У год малой радзімы яе высадзілі ваеннаслужачыя і супрацоўнікі ваеннага камісарыята Віцебскай вобласці. Размясцілася алея ў дварах на вуліцы Чкалава паблізу 40-й сярэдняй школы. У хуткім часе тут установяць памятныя знакі ў гонар яе закладкі. Удзел у акцыі прынялі каля паўсотні ваенных. Свой выхадны дзень яны правялі з рыдлёўкамі ў руках, каб увекавечыць памяць пра юбілейную дату. Пры гэтым колькасць высаджаных у алеі клёнаў супадае з узростам узброеных сіл Беларусі. Самое важное – это память, это дань уважения тем людям, которые проходили службу в вооруженных силах Республики Беларусь, это дань уважения нашим ветеранам. И вот я сегодня, когда начинали, людям сказал, что лет через 20 кто-то придет, возьмет сына, дочку, кто-то внука, внучку. И когда все это зазеленеет,
будет красиво, будет приятно прийти и сказать, что вот мы когда-то вот эти маленькие деревца здесь высаживали. Ну, я думаю, что жители очень будут довольны, тем более некоторые жители выходили и принимали с нами участие в посадке этой аллеи. Я думаю, будет приятно. Дарэчы, міністр абароны Рэспублікі Беларусь аб'явіў 2018 годам воінскай славы з нагоды стагоддзя ўзброеных сіл краіны. І закладка алеі ў Віцебску адно з шэрагу мерапрыемстваў, прымеркаваных да гэтай даты. Беларуская прадукцыя з лёгкай рукі акцёра Жерара Депардьё з'явілася на прылаўках маскоўскіх крам. Вядомы француз асабіста ўдзельнічаў у распрацоўцы рэцэпта, дызайну і асабіста кантраляваў якасць прадукцыі. За што Депардьё так шануе нашу прадукцыю і чаму так актыўна ўдзельнічае ў яе папулярызацыі? Адказы ў наступным рэпартажы. Центр Москвы – один из престижных отелей. Жерара Депардье встречают как дорогого гостя. Известный французский актер почти 6 лет назад получил российское гражданство и успешно ведет бизнес на новой родине. Производит и продает продукты питания. Недавно Депардье гостил в Минске, интересовался нашим сельским хозяйством настолько, что стали поговаривать – останется. До переезда дело не дошло, а вот бизнес пошел. Депардье в Москве по делам презентовал новый продукт. Француз известен как истинный ценитель вин, владеет виноградными плантациями и долго присматривался к потенциальным партнерам в этом деле. После посещения белорусской столицы и экскурсии по Минскому заводу виноградных вин минувшей зимой выбор пал на белорусскую компанию. Тогда и пришла идея создать крепкий напиток, превратив процессы в настоящее искусство, так как во Франции делают вино. Депардье лично участвовал в разработке рецептуры, приложил руку и к дизайну, определенно решив, что и размер имеет значение. Я пропагандирую качественный продукт, а его не должно быть много. Хорошего вина мне достаточно выпить бокал. Также и крепкого напитка, чтобы оценивать его. На мой взгляд, у нас получился действительно премиальный высококачественный напиток. Мягкий, гармоничный, с чисто французской элегантностью и утонченностью. Я доволен сотрудничеством с белорусской компанией. А вот тот самый человек, который мне раскрыл секреты формулы, а я ему рассказал свои. В итоге получилось то, что сегодня я презентую. Продукцию от Депардье в Москве продает известная французская сеть «Ашан». С ней у француза эксклюзивный контракт. Первая партия белорусского крепкого продукта также будет представлена в российской столице исключительно в магазинах международного ритейлера. Франсуа Реми, директор российского представительства компании, уверяет, имя французского актера уже само по себе гарант качественных и натуральных продуктов. И то, что Депардье находит партнеров не только в России, но и в Беларуси, полностью отвечает политике сети и интересам покупателей. Я уверен в экспортном потенциале новой торговой марки «Жерар Депардье» Минского завода виноградных вин. Наша компания представлена в 17 странах, и производителям, которые подписали контракты с нашей сетью, мы предоставляем возможность выхода на другие рынки. Белорусскую продукцию мы будем также продвигать через свои партнерские каналы. Я вижу, как она оформлена, знаю ее качество, так что уверен, нас ждет успех. Присутствие на полках магазинов крупнейшей международной торговой сети для белорусского производителя – это дополнительные экспортные возможности. Сегодня за рубеж отправляется каждая 5-я бутылка с заводов минского предприятия. Мы нашли своего потребителя, создали бренд, который отличается своими качественными показателями. Наша задача сделать так, чтобы эту продукцию первый раз попробовали, а дальше покупатель видит, что продукция на высочайшем уровне, там и качество, соответственно, и оформление. По сравнению с прошлым годом экспорт у нас вырос в 4 раза. Белорусский Жерар Депардье премиум-класса заинтересовал не только российских покупателей. Минский завод виноградных вин уже подписал договор на поставку продукции в рестораны Франции. Идут переговоры с компаниями из Канады. А вот когда новый продукт появится в белорусских магазинах и появится ли вообще, слово за Депардье. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага. До сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па вобласці чакаецца пераменная воблачнасць. У асобных раёнах кароткачасовыя дажджы, навальніца. Вецер паўднёва-заходні 3,8, парывы да 14 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 7-12, днём ад 24 до 29 градусаў цяпла. Па захадзе плюс 21-23. У Віцебску таксама чакаецца пераменная воблачнасць, кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. Тэмпература паветра ўначы плюс 10-12, днём 27-29 са знакам плюс.